Рады сустрэчы. Я накшот-лідер атрада ў гэтым горадзе. Я хлушуся, кажучы, жудасна бескарысны. Стой, я не павінен быў гэта казаць! Халера. Што ж, сумленнасць залог поспеху. Я таксама не магу успомніць апошнія 3 гадзіны, але думаю, на само неяк успомніцца. Укусіла сябе. Просто засунь у рот. Наша сліна нейтралізуе наніты. Інакш я бы пастаянна дэмантаваў сам сабе. Мила! Я адкрыты да новага, напэўна. Напэўна, я не хачу быць бескарысным. У мяне ёсць праца, і я стараюся рабіць яе добра. Увогуле, адзін рабочы магчыма прапанаваў паправіць нашу пасадачную капсулу, каб пакінуць планету і ўсё ў гэтым родзе. Воу, эй, это супраць правілаў! Але гэта прымушае задацца пытаннем, а чаму наша капсула першапачаткова ў адзін канец? Бо, ведаеш, я пачынаю думаць, што кампанія на самай справе не любіць роботаў, і быццам мы, як бы робаты... Я жудасна памыліўся. Круто, што я адразу гэта зразумеў.